Пачаўся дзень, зранку сонца ўстала, і час спяваць табе ізноў. Што б ні было і што бы ні чакала, дай мне спяваць і пакуль прыйдзе ноч. Бога добра слави, о моя душа, слав святое ім'я. Як ніколи спявай, о душа, слав Божає ім'я. Ти щодрий на любов, повольний в гневе, великий, вечный, добрый ты. Про ласку твою обящу я успеве, бо 10 тысяч я знайду причин. Бога добра слави, о моя душа, слав святое ім'я. Як ніколи спявай, о душа, слав Божає ім'я. Вось прийде день, коли ўжо сил не стане, и час наблизится конца моего. Табе, душа моя, спявать протягне, и 10 тысяч год извыш того. Бога добра слави, о моя душа, слав святое ім'я. Як ніколи спявай, о душа, слав Божає ім'я. Бога добра слави, о моя душа, слав святое ім'я. Як ніколи спявай, о душа, слав Божає ім'я. О, нарешті, ось і знакомітае сямейства. Гості родные, вітаємо вас! Дякую за те, що прийшли. Вітаєм, дякую вам. Складана дорога трималася. Але не самая складаная ў нашым жыцці. Тую дорогу просто нельга забыть. Так, складанае падарожжа выпала на наш лёс. Але ж яно было варта того. Так, дзякуй Господу за гэта. Дякую Богу, що і ви завітали до нас у нашу маленькую вёску сярод балот і лясоў Палесся. Проходьте за стол, родные. Мы аккурат подыходим до истории про ваше подорожжа. Так, падарожжа, што здарылася перад падзеяй, якая змяніла всю гісторыю сусвету. І дало жыццё і сэнс многім людзям, у тым ліку і нам. Так, паслухаем працяг гэтай гісторыі, запісаны ў другім раздзеле з першага верша. І сталася ў тыя дні, выйшла ад Цэзара Аўгуста пастанова зрабіць перапіс па ўсім свеце. Гэты перапіс быў першы за панаванне Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Язэп з Галілеі, з гораду Назарэт, у Юдэю, у горад Давіда, названы Бэтлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, запісвацца з Марыяю,
заручанай ім жонкаю, якая была цяжарная. Сапраўды цікавая гісторыя. У такім стане і ў такое складанае падарожжа. І вы нічога не баяліся? Не, Господ добрословил нас. І дарував нам добрую дорогу. Цудоўна, але прашу, каляднікі, і вы заспявайце што-небудзь. Земля и небо радостно спевают. Ангелы свету, дива обвящают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, Сыну спевают, пастушки играют, Бога споведают, у дитяти Бога знают. Сёння в Вифлееме, дивная новина. Мати Мария, народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, Сыну спевают, пастушки играют, Бога споведают, у дитяти Бога знают. Приходьте кожный, привітать Ісуса, з чистой душою, прославлять імкнися. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, Сыну спевают, пастушки играют, Бога споведают, у дитяти Бога знають. О, я акурату згадала історію, що здарилася ще до гэтых часов. Ти про свою сябровку? Так, менавіта про яе. Вітаем вас, добрые люди! Со святом вас! Захарія, Елізабета, ми раді вітати вас у нашій хаті. Гості мої, проходьте, хутчэй. А я тільки узгадувала про вас. Значится, мы своечасова тут? Так, гэта сапраўды Божае дабраславенне, што мы тут. Так, менавіта вы былі бацькамі таго чалавека, што павінен быў падрыхтаваць шлях для Месіі. И менавіта вам была открыта тая великая таямница, что хутка народится збавца. А гісторыя запісана ў Евангелі паводле Лукі у першым раздзеле з 57 па 79 вершы. А Елізабеце настаў час нараджаць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі і сваякі яйныя, што ўзвялічыў Господ міласэрнасць сваю над ёю, і цешыліся з ёю. І сталася, у 8-й дзень прыйшлі абрэзаць дзіцятка, і хацелі назваць яго паводле імя бацькі ягона Захарыя. І адказваючы, маці ягоная сказала: «Не, але ён будзе называцца Янам». І сказалі ёй: «Нікога няма ў родзічаў тваіх, хто называецца гэтым імем». І пыталіся на мігах у бацькі ягонага, як бы ён хацеў назваць яго. І папрасіўшы дошчачку, ён напісаў, кажучы: «Ян імя яму». І ўсе здзівіліся, і адразу расчыніліся вусны ягоныя і язык ягоны, і ён стаў гаварыць, дабраслаўляючы Бога. І стаўся страх на ўсіх, што жылі побач, і гаварылі адзін аднаму словы гэтыя па ўсёй горнай краіне юдэйскай. Усе, якія пачулі, складалі гэта ў сэрцы сваім, кажучы: «Што гэта будзе за дзіця?» І рука Господа была з ім. І Захарыя, бацька ягоны, напоўніўся Духам Святым і прарочыў, кажучы: «Дабраславёны Господ, Бог Ізраіля, што адведаў народ свой і даў выбаўленне яму. І падняў рог збаўлення нашага ў доме Давідава, слугі свайго, як абвясціў вуснамі святых прарокаў сваіх, што былі ад веку, збавіць нас ад ворагаў нашых і ад рукі ўсіх, якія ненавідзяць нас, учыніць міласэрнасць бацькам нашым і узгадаць святы запавет свой. Прысягу, якой кляўся Абрагаму, бацьку нашаму, даць нам, без страху, выбавіўшы нас
з руки ворогаў нашых, служыць яму ў святасці і праведнасці перад ім ва ўсе дні жыцця нашага. І ты, дзіцятка, будзеш названы прарокам Найвышэйшага, бо будзеш ісці наперадзе перад абліччам Господа, падрыхтаваць шляхі яму, даць народу пазнаць збаўленне ў адпушчэнні грахоў іхніх праз унутраную міласэрнасць Бога нашага, у якой адведаў нас усход з вышыні, з'явіць святло тым, што сядзяць у цемры, і ў ценю смяротным накіраваць ногі нашыя на шлях супакою.